Глядачы, наша праграма госты ў студыі вітае вас, мы ў прамым эфіры. Таму вы калі вельмі захочаце нам патэлефанаваць, вы можаце, мы не будзем супраць. А сёння у мяне ёсць хорошы госць, спадар Александр Пашкевіч, намеснік галоўнага рэдактара часопіса «Наша гісторыя». Вітаю вас, спадар Александр. Добрый день. Апладысменты ў студыю, але мы, на жаль, іх не чуем. Будзем сёння вам распавядаць пра цікавае. Бо вось, напрыклад, так пахвастаюсь, у мяне ёсць апошнім часам вельмі любімае хобі. Я праводжу вольны час за прыгожым столікам, у мяне ёсць кубачак кавы ці гарбаты, а ў левай руцэ у мяне глянцавы, абсалютна цалкам прыгожы часопіс «Наша гісторыя», і я его так гартаю. І кожнаму з вас хацела б гэта параіць. Ну і таксама дадам, што гэта як мэбля-трансформер, калі ты дзіцёнку свайму набываеш маленечкі стульчык, а потым гэты стульчык разам з тваім дзіцёнкам расце. Вось гэта літаральна пра тое, што мы сёння з Александром маем у нашай студыі, бо гэта цэлы шэраг часопісаў, цэлы шэраг такіх вельмі цікавых і файных часопісаў, якія пачынаюцца ад дзіцячага ўзросту і потым растуць разам з чалавекам і вырастаюць да нашай гісторыі. Будзем знаёміцца, так? Так. Ну, я так забегу ўперод, што я крышачку такі дарослы ўжо дзіцёнак, то таму я пачала з нашай гісторыі адразу чытаць, а не з Дуду і не з «Асцярожна, дзеці». Дарэчы, мне цікава, «Асцярожна, дзеці» гэта што маецца на ўвазе? «Асцярожна, дзеці» ці дзеці павінны быць асцярожнымі? Ну, это вось такое самае, такая загадкавая назва, якая мусіць выклікаць цікавасць да гэтага часопіса проста, што вось «Асцярожна, дзеці», тут часопіс гэты ўжо для такіх больш старэйшага ўзросту, ён для сярэдняга ўжо, ну, не для дашкольнікаў, як Дуду, а для тых людзей, дзяцей, які ўжо самі чытаюць, і там такі трошкі ён такі хуліганісты часопіс, там ёсць розныя і вопыты, і праводзяць дзеці, і могуць там і дэтэктыўныя нейкія расследаванні. Ну і вось такое это азначае, што вось асцерагайцеся, што асцерагайцеся от дзяцей, што называецца, што яны вас заўсёды выведуць на чыстую ваду, як у тых самых дэтэктыўных расследаванняў. І таксама, што вось асцярожна самі дзеці, калі праводзяць там вопыты, трэба, скажем, быць... Соблюдаць правілы бяспекі. Правілы бяспекі, скажем так. Ну, але ж нармальна трэба начинаць з Дуду, да? Ну, безумоўна, тут Дуду гэта для самых маленькіх. Так размяцца. Так, гэта для тых, вось у нас часопіс Дуду. А давайте мы адразу будзем іх засоўваць у нашу камеру і паказваць усім, як гэта выглядае. Гэта вельмі сімпотна выглядае. Так, вось ёсць такі самы часопіс для самых маленькіх дзетак. Дуду гэта часопіс, які проста для тых яшчэ, якія дзяцей, якія самі яшчэ не ўмеюць чытаць, ён для таго, каб іх чыталі разам з бацькамі. Бацькі чытаюць. Тут, дарэчы, цікава, я гляджу, што на вокладцы тут ёсць пра грыбы. Я думаю, што гэта кожнаму будзе карысна. Ну, у нас кожны ты нумар, ось ён тут пазначаны 22 ўжо па ліку. Это значыць, што іх выйшла дагэтуль 22 ўжо, а 23 не выйдзе неўзабаве. Можа, магчыма, дзесьці праз тыдзень. І гэты часопіс, ён разлічаны на самых маленькіх, і кожны яго нумар прысвечаны нейкай асобнай тэме. Вось тут, напрыклад, усё пра грыбы. І што такія ўсё, там нават верш, я бачу, верш, заданне, ўсё пра грыбы будзе, так? Ну, не ўсё, але збольшага, скажем так. Тут ёсць это самае. Тут, як бы, асноўная, конечно, гэта, асноўная тэматыка, вось менавіта, ну, так, 10% на 70, на 80 будзе абавязкова пра грыбы. Тут вось і комікс ёсць пра грыбы, вось такі папулярны сярод такіх маленькіх чытачоў, пастылян, ось тут з рознымі з грыбамі. Ёсць вось апавяданні пра грыбы, вершыкі пра грыбы. Ну, вось, карацей, тут уся... Карацей, можна паглыбіць свае веды. Можна паглыбіць, так. Тут нават ужо... Выразалка нейкая ёсць нават там. Выразалка ёсць, ляпілка, ёсць розныя, вось навуковая старонка, нібыта, скажем так, навука для самых малодшых, цікавосткі пра свет грыбоў, вершыкі, там, заданні, чыталкі. Ну, вось такія, ну, вельмі цікавыя, у прынцыпе, для развіцця дзяцей, для іх на разуменне пра што такое ёсць свет і што такое чалавек у гэтым свеце. А мне спадабаўся, дарэчы, фармат, што ён такі невялічкі, але вельмі зручны. Не вялікага журнала з часопіса, а такой, ну, можна... Мы арыентаваліся, робячы гэтыя часопісы, на тое, якімі звычайна падобныя, ну, якія звычайна падобныя фарматы для такой прадукцыі. Тым больш у нашы аўтары, тыя людзі, якія робяць яго непасрэдна, якім займаюцца, яны самі маюць дзяцей, нехта там мае маленькіх дзяцей,
галоўны рэдактор, мае малое дзіця, Наталка Бабіна, якая пісьменніца, якая гэтым таксама займаецца, яна ўжо дзе дзяцей свае дзеці выраслі, ёсць ужо ўнуку яе таксама маленькі. Ну і таму уже як бы гэта ведаюць, што робяць. Ведаюць, што робяць, ведаюць, што ім падабаецца і ведаюць, як гэта, ну, што як гэта мае быць, што гэта мае быць. Ну і карацей мы такі раслі, выраслі з гэтых вось штанішак дуду і уже пераключыліся на наступны пра дзяцей, якіх трэба асцерагацца. Ну так, гэта ўжо асцярожна дзеці, гэта ўжо для школьнага ўзросту, это для школьнікаў дзесьці, ну, ад 6 до 12 где-то так гадоў, 12-13 тое, што это сам, што тут ужо як бы тэксты больш такія, скажем так, для больш складаныя, больш ну, але займальныя, і жанры таксама трохі іншыя. Ну, але вот ёсць коміксы, якія як там так і тут. Ёсць якія такія, скажем, ёсць галоўныя героі гэтых коміксаў. Вось якія тут пералічваюцца, што дзяўчынка Мара, хлопчык Тім, сабака Газ, кот Тормоз і занадта разумны смартфон. І яны вось займаюцца таксама, кожны нумар мае тэму. Вось тут, напрыклад, космас, тут прыгоды ў акіяне. Таксама вось 21 нумар выйшаў, кожная свая тэма, і на гэту тэму, на эту тэме асноўная частка тэкстаў так прысвечана. Вось тут і вось комікс, які там прыгоды ў акіяне гэтых вот пералічаных герояў. Далей тут вось ёсць у кожным нумары это настольная гульня. Таксама вось якая з нумара ў нумар, так з нумара ў нумар робіцца. Вось тут таксама ёсць цікавінкі пра море і акіяны, там ці пра іншыя нейкія тэмы, цікавыя факты. І таксама вось розныя там галаваломкі, розныя там рэбусы. І таксама ёсць вось ёсць вялікі тэкст. Вялікі тэкст, які пад рубрыкай расследуюць дзеці, што гэта загадка марскога скарбу ў дадзеным выпадку. Тут таксама пра тое, як сутыкнуліся з нейкай там праблемай, якую не маглі вырашыць дарослыя, і яе вырашаюць дзеці, тое, што это сам дапамагаюць дарослым, скажем, разбытаць нейкія цяжкія жыццёвыя праблемы. А мяркуючы па тым, што 21-22 нумара гэта штомесячны часопіс, і ён выходзіць уже сколькі, з 18-го года таксама, так? Гэта нумар штомесячны, гэта часопіс сапраўды штомесячны, ён выходзіць 12 нумароў на год, а пачаў ён выходзіць у самым канцы 19-го года. То бок першы нумар выйшаў у снежні 19-го года, і з таго часу вось ужо як бы з таго часу ён без перапынку выходзіць, і такім чынам іх набралася ўжо там 21-22 нумары. Я тут глядзела на малюнак, там было пра космас, а ў космосе холадна, як у нашай студыі. То калі можна, пульт кіравання папрашу прыбраць наш кандыцыянер, а то мы нібыта з космоса вярнуліся. Кажуць, што рэдакцыі часопісаў у іх вельмі хутка праходзіць год. Што вось быў першы нумар, а вось ужо 12-й. Ці так гэта? Ну, гэта, безумоўна, сапраўды так, што калі мы там гэты часопіс, ўсё гэта пачыналася часопіс «Наша гісторыя», і дзіцячыя трошкі пазней з'явіліся, а мы пачалі ў жніўні 18-го года выпускаць першы наш праект, які захвоціў пасля яго працягваць. І вось здаецца, што гэта было яшчэ толькі ўчора, а ўжо, напрыклад, тут апошні наш нумар этой нашай гісторыі, ён ужо 8 за 2021 год, а агульная нумарацыя ўжо 37. І гэта вось 37 ўжо, ну, у нас не верыцца, што 37 нумароў. Это ўжо такі стос не маленькі, калі яго скласці, то ўсё прамільгнула проста імгненна. Ну, і таму што такая праца, зноў-такі, гэта руцінная праца, такая дастаткова вельмі цікавая, але, ну, такім трэба пастаянна быць, як бы, ўсё ідзе, нейкія тэксты збіраюцца, рэдагуюцца, складаюцца, пішуцца, і ўсё гэта такі вот працэс, ну, які не мае такой перапынку. І таму, безумоўна, што яно ўсё з'ядаецца, і ўжо не памятаю, дзе што, якім нумары часам было, дзе калі, і нават ужо часам забываешся нават, што было, ці было, ці не было на нейкую тэму. Ну, таму што гэта ўжо ўсё ж такі вялікая праца зроблена, і калі па 100 сторонак рабіць 37 нумароў, то 3700 это ўжо ладны такі кавалак. Ввогуле мне цікава, як сучасны чалавек, я не кажу нават пра беларуса, а проста пра сучаснага чалавека увогуле адважыўся на тое, каб выдаваць менавіта часопіс, такі, які можна патрымаць у руках. Бо цяперака, мне падаецца, больш чытаюць у інтэрнэце. Хто адважыўся на гэту авантуру?
Ну, ініцыятарам такім і маторам гэтай ўсёй справы это быў галоўны рэдактар усіх 3 часопісаў Андрэй Дэнько, які больш вядомы шырокай грамадскасці, як раней быў, як адзін з ключавых постацяў спачатку у газеце папяровай, пасля на інтэрнэт-сайце папулярным «Наша Ніва». Што нават наша гісторыя называецца менавіта таму, што гэта праект нашай гісторыі быў. Спачатку была «Наша Ніва» яшчэ такі бренд, пасля была створана онлайн такі частка гэта сайту для жанчын «Наша Ніна», а вот гэта была трэцяя такая ўжо ластаўка вылецела, гэта ўжо наша гісторыя, якая была нават і таксама існуе ў электронным варыянце, але асноўны ўсё ж такі варыянт папяровы. Чаму гэта так менавіта вырашылі выдаваць гэтыя менавіта папяровы варыянт у цяперашнія часы, калі здавалася б ужо інтэрнэт цалкам усё это паглынуў, калі там ужо падаюць наклады, падаюць там некаторыя ўвогуле выданні зачыняюцца з-за таго, што няма попыту на іх як у папяровым фармаце. Таму што гэта нас захвоціў замежны досвед, напрыклад. Тое самае, што, напрыклад, у нашых сумежных краінах, вось у Польшчы, той самы, перадусім, это Польшча была для нас узорам, увогуле такі бум апошнія гады адбыўся вось такой вось прадукцыі, што кожная, напрыклад, буйная газета такая там, ці яна мае свой такі гістарычны дадатак, глянцавы, які прыемна так узяць у рукі, пагартаць, які дае там нейкія такія не вельмі складаныя, але, скажем, разумныя тэксты пра тую самую гісторыю, ці пра гісторыю Польшчы, ці пра гісторыю сусвету. І мы, бываючы ў Польшчы, там, усе там ведаючы польскую мову, іх набывалі, бачылі, што яны сапраўды вялікія іх і наклады, вялікая папулярнасць. І зноў такія людзі, якія знаёмыя з Польшчы казалі, што яны сапраўды такое перажываюць, такое нараджэнне, нягледзячы на што. І мы падумалі, чаму б гэта не зрабіць і на нашай глебе. Бо па вялікім рахунку мы бачым, што апошнія гады, апошні час рэальна так паднялася цікавасць да гісторыі, што людзі так цягнуцца да сваіх каранёў, хочуць пра яе больш ведаць. Гістарычная навука ўсе апошнія дзесяцігоддзі дастаткова інтэнсіўна, нягледзячы на ўсе цяжкасці, развівалася, што нашы гісторыкі, нашы навукоўцы шмат чаго дасягнулі, шмат чаго напісалі цікавага, тэмы распрацоўвалі такія, якія раней немагчыма было, і вось цяпер яны адкрылі іх і ўжо звязалі, можна сказаць, у адну нітку гісторыю там Беларусі з тысячагодовай даўніны, ад Полацка, там Туровского княства, пра Вялікае княства Літоўскае, пра знаходжанне ў часы расійскай імперыі, там СССР і сучасную Беларусь. Але, на жаль, гэтыя ўсе дасягненні, яны застаюцца такімі, выходзяць невялікімі накладамі, навуковай мовай, навуковымі, скажем, публікацыямі, якія не знаходзяць такога шырока масавага чытача, таму што гэта не ў тым фармаце. І вось мы вырашылі, што трэба, в прынцыпе, даносіць тое, што пра эту саму, карыстаючыся тым, што, в прынцыпе, цікавасць ёсць, але вось не даём у тым фармаце, якім это належыць даваць простаму чалавеку, а даюць у гэтым фармаце нашы, скажем, расійскія калегі, скажем, што у нас запоўнены тыя самыя кіоскі Саюздрука, іншыя там гіпермаркета, аддзелы прэсы, іншыя там кнігарні запоўнены проста падобным расійскім прадуктам, што ў Расіі шмат такіх часопісаў выдаецца на тэму на гістарычную тэму. І вядома, што яны не па беларускай гісторыі прысвечаны, яны гісторыі Расіі, што это натуральна. І вось вырашылі, скажем так, зрабіць ім пэўную такую канкурэнцыю у гэтым плане, даваць тым людзям, якія цікавяць гісторыі Беларусі, такое чытво, якое у належным даволі лёгкае чытво, каб можна было ім, скажем, не напружваючыся эту гісторыю прымаць. За кубачкам гарбаты, і таксама, каб это было прыемна ўзяць, каб яно было выдадзена, і каб, безумоўна, вялікае значэнне надаецца тут ілюстрацыям, такім, што вельмі багата ілюстраваны, такімі каляровымі ілюстрацыямі і на такой паперы вельмі, это просто нават... Вы не пашкадавалі аб гэтым, аб тым, што вы так замахнуліся на глянец, на прыгожыя такія паўнакаляровыя малюнкі? Шкадаваць это можна было б тады, калі б мы пачалі выпускаць, і нейкі час выпускалі б, і ўсё больш пераконваліся б, напрыклад, што гэта нікому не патрэбна. У нас сітуацыя адваротная. Мы бачым, што наш часопіс запатрабаваны, нават у цяперашнія часы няпростыя.
з усіх пунктаў гледжання, што людзі яго цікавяцца, людзі на яго падпісваюцца, людзі шукаюць, там пастаянна атрымліваю нават уже лісты, што некаторыя, што адкрылі сябе часопіс ветэраны нядаўна, пытаюцца, дзе набыць старыя нумары, каб ужо, што я гэта пачытаў, цяпер пачытаў, 1-2, вельмі захвоціўся, павалядзеў, што тут ужо за 30 нумароў больш, і бачу, што нідзе няма, дзе знайсці. Ну, а знайсці іх ужо вельмі складана, таму што, ў прынцыпе, гэтыя ўжо нумары, хаця яны выходзілі немалымі для нашых шырот цяперашніх, у цяперашні час для Беларусі накладамі, скажем, там бы і па 5 тысяч было, і па 7, і нават па 10 было некаторыя нумары. І вось, нягледзячы на тое, што яны вось такія дастаткова шмат іх выходзіла, яны ўсе разыходзіліся, і іх людзі чытаюць, і як бы і расказваю, што і там не толькі адзін чалавек, які чытае, які набывае, што ён перадае там нейкім суседзям, там сваякам, перадае нейкім там калегам па працы. І вядома, што калі гэта ўсё ведаеш, калі ўсё это бачыш, это захвочвае да таго, што трэба як бы працягваць працу, што яна патрэбная, што гэта не на глум усё ідзе. Таму наконт гэта на ваше пытанне тут я скажу, што безумоўна, што ніякае расчаравання, пакуль што і няверання пакуль што няма, таму што бачым, што гэта не... Хто тыя людзі, аўтары, як гэта ўсё адбываецца? Вы берете чалавека з дысертацыі, кажа, убери все ненужное. Не, мы не... Оставь толькі прыгожае і канкрэтна. Часам бывае так, калі мы бачым, напрыклад, што чалавек хоча займацца нейкай тэмай, нейкую тэму цікавую распрацоўвае, і мы ведаем, што яго ёсць што цікавае напісаць для нас, мы сапраўды прапануем такім прафесіяналам у гэтай справе, што давай напішы нам. Але часцей, ёсць такі шлях, часам самі яны проста звяртаюцца, хто ведае, што яму ёсць што сказаць людзям, то ён ужо сам нешта напіша ці прапануе тэму, скажа, давайте я вам напішу то-это і то-это. Давай, вось табе патрабаванні да нашага да тэксту, і напішы. Нехта спраўляецца, нехта не спраўляецца, як это ў каго атрымліваецца, у каго які там, якое лёгкае пяро, у каго больш цяжкое. Але мы гэтым не, скажем, тут гэта не навуковы часопіс, гэта не для навукоўцаў вузкіх ці спецыялістаў у тэме. Ёсць проста людзі, якія умеюць пісаць, журналісты, напрыклад, якія цікавяцца, проста ёсць, якія цікавяцца гісторыяй, і якія проста могуць, апрацаваўшы нейкі матэрыял, выкласці яго ў належным фармаце для нашага часопіса. Вот самыя такі класічныя прыклады, это вось ёсць у гэтым нумары, напрыклад, яго адкрывае тэкст, дакладней не ў гэтым, это што ёсць такі журналіст Андрэй Скурко, які працаваў і галоўным рэдактарам нашай Нівы, і ўвогуле адзін з такіх ключавых постацяў у нашай Ніве, які не гісторык паводле адукацыі, ён філолог, журналіст, але вось ён таксама вельмі цікавіцца гісторыяй, там, напрыклад, і начытаны, і мае зноў-такі лёгкае пяро, ведае, як патрапіць у фармат, і многія ягоныя тэксты яны адкрываюць проста адкрываюць нумар, прысвечаны нейкай, напрыклад, калі пра нейкай асобе прысвечанай важнай ці нейкай тэме, ён менавіта, не будучы гісторыкам, ён піша ключавыя тэксты для нашай гісторыі. Гэта, в прынцыпе, як у каго ёсць гэта, як у каго ёсць талент на гэта. Зноў-такі пісьменнікі пішуць для нас некаторыя, пішуць і проста людзі, напрыклад, хто там жыве, пачытаў наша жыве, проста мае такое жыццё за плячыма, цікавае, ці ведае пра сваю сям'ю шмат, і вось проста чалавек, он проста ўзяў, напісаў і нам прыслаў, і мы пабачылі, што гэта ёсць цікавы матэрыял сам па сабе. Так, у нас проста гэты нумар, у нас ён проста разнастайны, ён утрымлівае самыя розныя рубрыкі. Ёсць рубрыкі там, дзе, в прынцыпе, з якімі справяцца толькі, можа, прафесійны гісторык, ёсць такі, што па сілах, там, скажем, проста журналісту, а ёсць увогуле такія, што проста людзі пішуць свае, там, скажем, свае нейкія ўспаміны, свае, ці пра сваю сям'ю, ці пра нейкія... Атрымліваецца, што звычайны чалавек, кшталту, напрыклад, я магу штосьці пакапацца ў сваім такім заплечніку гістарычным, безумоўна,
безумоўна, калі ёсць, напрыклад, у нас былі часам пішаш і пра нейкія рэчы, вот якія ў сям'і захоўваюцца, цікавая нейкі рэч, старая, з якой звязаны нейкія гісторыі, сямейныя ўспаміны. Вот пра эту рэч можна напісаць для нас артыкул, і мы яго надрукуем, і неаднаразова такое было, што пра сваіх дзядоў, пра дзядоў, прадзедаў, пра некаторыя рэчы вот пішуць, што людзі, якія жылі, гісторыі цікавыя свайго жыцця вот пішуць, напрыклад, што тое, што даўно забылася, нават вот, для прыкладу скажу, што з адным з нумароў, напрыклад, друкаваўся, як там, напрыклад, як калісьці у беларускай вёсцы там калолі Пашчука, што з яго рабілі, скажем. Гэта калісьці для яшчэ гадоў, можа, пару дзесяцігоддзяў таму гэта была абсалютна звычайная справа для вёскі, там і пра гэта можна і пісаць не варта было, потому что это банальнасць, скажем так. А цяперашняго паглядзеў, што ўжо гэта ўсё гэта гісторыя, ўжо такога няма, скажем, уже не так і гадуюць тых Пашчукоў, не так іх шмат трымаюць, не так іх б'юць, не так і страў уже такіх не робяць асаблівых. І гэта ўжо гісторыя, і вось людзі, якія пра гэта памятаюць, які могуць цікава распісаць, і карыстаюцца попытам. Ці тое самае, як сена калісьці нарыхтоўвалі ў гэтых самых для ўласнай кароўкі, кароў ўжо не трымаюць амаль у вёсках, таксама заставаецца гісторыя. Таму гэта гісторыя не тое, што было дзесьці даўным-даўно, і ці тычылася нейкіх там высокіх палітычных там ці эканамічных матэрый. Гэта таксама ёсць жывая гісторыя, ёсць гісторыя вусная, ёсць гісторыя ўласнай сям'і, і яна ўся ў нас прадстаўлена на гэтым, на старонках нашага часопіса. У нас няма тут такіх абмежаванняў, што гэта можа быць, а вот гэта не можа. У нас можа быць любая тэма раскрытая, можа быць любой, скажем так, і буйное, і дробнае. Галоўнае проста, каб яно было адзінае ў нас патрабаванне да аўтараў, да тэксту, для того, каб гэта было цікава. Вось, каб цікава, займальна, не так, каб проста чалавек, каб чалавек не самому аўтару только было цікава, а каб было цікава, скажем, больш шырокай аўдыторыі. А вы вось сам гісторык, кандыдат гістарычных навук. А ці ёсць такія гісторыі, якія нават вас здзіўляюць? Вось прысылаюць вам людзі штосьці такое з уласных успамінаў ці з традыцый у іх мясцовасці распаўсюджаных. І бывала такое, што здзівіліся? Не, вядома, што гэта сама, што вядома, што кожнаму чалавеку ёсць часам што успомніць, скажем так, і нешта такое напісаць. І вядома, што гэта, што бывае такое, што вось у будучым нашым нумары у 9-м, які павінен выйсці там дзесьці на наступным тыдні, напрыклад, жанчына вось старэйшая, якая жыве ў Смагонскім раёне, яна ў нас рэгулярна там нейкі таксама дзеліцца ўспамінамі, яна так вельмі цікава, напрыклад, напісала пра тое, як у іх у вёсцы там дзе-то пасляваеннай, як у іх там мачылі там, як бы ходзіліся, мачылі лён, напрыклад, такое, скажем, там, як яго там закідалі пад нейкі там возера было, там пад лёд кудысьці, там запіхвалі кулі з лёнам, сальном якім гэтым. І я, напрыклад, такой тэхналогіі ўжо нават ужо пражыўшы, нарадзіўшыся на вёсцы, там, і нарадзіўся на вёсцы, і там выгадаваўшыся ўжо на нашы часы ўжо такого індывідуальнага лёну не было, але нават у кніжках я пра такое не чытаў, у мастацкай літаратуры там ці нейкіх такіх папулярных пра тое прымыта пра такія тэхналогіі. Таму што ў кожнай мясцовасці ёсць свае нейкія такія адметнасці, ёсць у залежнасці ад мясцовых умоў і нейкія асаблівасці ў гісторыі бываюць, там хтосьці там хтосьці аднекуль прыехаў, некуль там з нейкіх экзатычных краёў і тут прыжыўся. Таксама такое бывае, там і расказваюць пра тое, як ён тут жыў, жаніўся, дзяцей гадаваў і сувязі з радзімай. У нас такіх самых. І вот, напрыклад, таксама было, напрыклад, калісьці пра тое, як падчас ісламскай рэвалюцыі ў Іране мясцовых камуністаў былі там пераследавалі, і вось яны ўцякалі ў СССР, і, напрыклад, хто пра гэта ведае, асабліва шырока, што для многіх з іх проста месцам, дзе яны жылі, быў горад Мінск наш. І от яны тут жылі, таксама быў цэлы артыкул пра тое, як яны тут жылі, у якіх умовах, што рабілі, куды іх там уладкоўвалі на працу і гэтак далей. І такое, гэта нам прыслаў чалавек быў, мы гэта ахвотна надрукавалі. Таму я скажу, што здзівіцца ёсць чаму, і мы яшчэ не так добра, нават сярод прафесійных гісторыкаў не так доўга часамі ведаем усю нашу гісторыю і ўсё, што і адбывалася.
а яна была вельмі разнастайная і вельмі, скажем, вельмі цікавая. Цікава тое, што гісторыя складаецца з такіх здробязяў, як мачылі лён, ці білі парсючка. Ну так, гэта сапраўды здавалася б дробязі, пра гэта не пішуць у навуковых манаграфіях, скажем, а ў нашым часопісе гэта для спакойна это ўсё праходзіць, скажем, таму што гэта наш фармат, што мы стараемся даваць і не толькі такія вось на высокія тэмы пісаць, але на такія на тэмы ніжэйшыя, скажем. Вот Але ж такі слоган я убачыла пра часопіс «Наша гісторыя», што пішам пра беларускую гісторыю цікава, а пра замежную гісторыю, сусветную гісторыю з беларускага пункту гледжання. Як далёка вы ў замежжа у нашай гісторыі патрапілі, скажыце, калі ласка? Мы патрапляем максімальна далёка ў самыя экзатычныя краіны. У нас ёсць спецыяльныя рубрыкі ад самага пачатку. Былі рубрика пра свет, там дзе мы распісваем, якая ў прынцыпе была калісьці ў нашай ніве, і вось адтуль запазычаная, што традыцыйная такая рубрика, калі мы пішам пра нешта пра гісторыю іншых краін. Не тое, нават часам не звязаных непасрэдна з Беларусю, але тое, што мы лічым будзе цікава, напрыклад, у якасці правядзення нейкіх паралеляў для нейкага роздуму над таму, што ў гісторыі кожнай краіны можна нешта знайсці карыснае для ўласнага жыцця, для ўласнага разумення свайго лёсу свайго народу. І мы пісалі пра многія гэтыя такія краіны, амаль у кожным нумары ёсць нешта такое звязанае з чужой гісторыяй, скажем так. І ўсё прям з беларускага пункту гледжання. Пішуць пра гэта, пішуць беларусы і сапраўды звяртаюць увагу на тое, што можа быць цікава менавіта беларусу. У кантэксце, напрыклад, тых падзей, які адбываюцца ў той ці іншы момант, у кантэксце нейкага нашага гістарычнага лёсу. У чым это, што проста беларусы, які там сам пагружаны ў нашу рэчаіснасць, ён проста ўсё ж напісаць абсолютна немагчыма. Напрыклад, раскрыць там ўсю кароткім артыкуле там усю гісторыю нейкай там краіны. Але можна проста нешта адабраць, нешта выбраць і акцэнтаваць на нечым увагу, на тым, што будзе цікава менавіта тут і цяпер у нас. І мы гэта робім і стараемся проста такія вось менавіта браць і тэмы, браць і краіны, тое, што ёсць, у чым ёсць актуальнасць. Гэта першая рубрика такая, а другая рубрика у нас таксама традыцыйная, рубрика турыстычныя кірункі. Мы бяром, там пішам пра тыя мясціны, якія або беларусы часта ездзяць, па нейкіх прычынах, дзе папулярныя кірункі, або тыя кірункі, дзе ездзяць не так часта, якія могуць быць патэнцыйна цікавыя. Як правіла, гэта адбываецца, пішацца, не проста перапісваюцца нейкія турыстычныя даведнікі агульнавядомыя, а чалавек паехаў, хтосьці з нашых журналістаў, гісторыкаў ці проста грамадзян Беларусі, паехалі вось кудысьці нават на нейкія экзатычныя, скажем так, часам краіны, і адтуль прывёз нейкіх уражанняў, і пасля ён іх апісвае. Уражанні пра тое, што там ёсць, як яму эта краіна спадабалася, што добра, што кепскага, якія там умовы для турыстаў, як туды дабрацца, нейкія там таямніцы, можна сказаць, адкрыўшы там, часам хто-небудзь там, напрыклад, жыў доўга, то піша пра тое, што турыстам звычайна не кажуць, пра тое, што ёсць. І зноў-такі атрымліваецца, і, вядома, на гістарычным фоне бярэцца проста нейкі таксама частку гісторыі, пра гісторыю гэтай краіны, пра тое, чаму яна стала такой, а не іншай, што ў ёй адметнага параўнанні. І можам таксама нейкія правесці паралелі з нашай рэчаіснасцю. Увогуле, конечно, нас часам нават бывае прэтэнзіі прад'яўляюць некаторыя чытачы пра тое, што, маўляў, што у вас, можа, і зашмат часамі бывае гэтай замежнай гісторыі, што ўвогуле гэта не адпаведна этой назве, наша гісторыя, то павінна быць усё. Гэта таксама было маё пытанне. Так, наша гісторыя, Кітай на першай паласе. Што он там робіць увогуле? Не тут, у наступным. Тут Байкал ёсць. Так, Байкал. Але гэта сама, мы, як я казаў, што назва это не хутчэй, это апеляцыя да той менавіта, што гэта праект нашай нівы, азначае, што наша гісторыя, вось это сам была наша ніва, наша ніна і наша гісторыя. І гэта вось
якраз ссылка до таго, што гэта менавіта звязана з гэтым вот, з нашай нівай. А тое, што мы будзем друкаваць адразу толькі па нашай гісторыі, менавіта па беларускай, то мы адразу з самого чатку это не казалі, у нас ад сама першага нумара ёсць замежныя матэрыялы. Таму што гэта таксама важна проста глядзець на свет беларускімі вачыма. Што не таму, бо вядома, што і не толькі тое, што ў Беларусі адбываецца, цікавіць людзей, як правіла, не толькі на сваёй радзіме, а і тое ж за яе межамі. І калі мы, ну і важна таксама, каб людзі і каб мы давалі магчымасць проста глядзець на это ўсё беларускімі вачыма са сваёй перспектывы. Таму што калі не даваць такой магчымасці, то людзі будуць проста задавольваць сваю ту цікаўнасць, чытаючы з той самай Касмаполітан. Чытаючы нейкія, Жартую. Не абавязкова, гэта самае, гэта ж нічога і ў касмаполіце няма нічога кепскага, безумоўна, але важна ўсё ж такі каб гэта, каб гэта ўсё нішу, калі мы не займаем эту нішу, якая ёсць натуральна існуе, то яе займаюць проста расійскія выданні, якія глядзяць проста на гэта ўсё расійскімі вачыма. Это Так, а яшчэ, калі не занимаеш хрысціянскую нішу, то яе займаюць іншыя хрысціянскія медыа кшталту Радыё Марыя. Таму пытанне, ці ёсць у вас у часопісе і ў дзіцячым, і ў дарослым месца для рэлігіі, для агляду падзей ці чагосьці з пункту гледжання хрысціянскага? У нас это сам, мы присвячаем там гісторыі хрысціянства, напрыклад, у нас присвячаецца тое самае аднолькавае месца з усімі іншымі праблемамі, што калі нехта піша там вось пра дзеянні нейкіх там пра гісторыю нейкіх цэркваў ці пра гісторыю асобных там рэлігійных дзеячаў, цікавая жыццёвая гісторыя, то мы гэта ўсё ахвотна друкуем, мы ніякіх там перадузятасцяў наконт гэтага няма. Што у нас, вядома, нельга назваць нашы выданні чыста хрысціянскімі, скажем так, ці якія там чыста рэлігійнымі, это зусім не так, вядома. Але яны арыентаваныя на шырокую, на максімальна шырокую аўдыторыю, і сярод іх таксама вернікі, мы так іх абсолютна не выключаем. З таго, што ведаем, што сярод нашых чытачоў ёсць і дакладна ёсць. І нашы слухачы. Я думаю, што сярод вашых слухачоў таксама ёсць такія, скажем так. І сярод простых парафіянтам вернікаў, і сярод святароў ёсць людзі, якія чытаюць, прынамсі, які-небудзь адзін нумар нашай гісторыі чытаюць, і некаторыя чытаюць рэгулярна. І гэта не толькі каталіцкіх ёсць, там і сярод праваслаўных, і сярод пратэстантаў. Нават сярод мусульман, я думаю, што ёсць самыя беларускіх ёсць чытачы, таму што мы нават ёсць сярод аўтараў, у нас адна з беларускіх сярод аўтарак была адна з прадстаўніц беларускай татарскай грамады, там і мы і пісалі пра гэтых самых, і пра рэлігійныя, напрыклад, рэлігійнай супольнасці ў рубрыцы народа Беларусі, таксама мы змяшчалі матэрыялы. І, вядома, стараемся, каб гэта ўсё было зважана, каб ніхто там не заўважыў хтось непавагі да сябе у нашых матэрыялах з тых самых вернікаў. А што да дзіцячых, напрыклад, вось гэтага нумара з'яўляецца галоўным, не галоўным рэдактарам, але намеснікам галоўнага рэдактара, фактычна тым, хто яго ў асноўным стварае, вось Алексей Шэйн, які з'яўляецца адзін з дзеячоў беларускай хрысціянскай дэмакратыі і які такі вернік-пратэстант. Вось ён эту самую. І сярод падпісчыкаў ёсць таксама. Усе ёсць, карацей. Все, што мае быць у Беларусі, ўсё ёсць. Так. Мы стараемся як мага больш шырокую палітру. Так проста, каб для сябе кожны знайшоў нешта, каб нікога не штурхоўваць, каб гэтыя часопісы нашы былі аб'ядноўвалі нацыю, а не раз'ядноўвалі. Наконт мовы, напрыклад, не было у вас такіх просьбаў з боку чытачоў, а ці можаце што-небудзь такое рабіць яшчэ па-руску? Цікава проста. Такіх, можа быць, там хтосьці, так. Чытаюць усё ж такі па-беларуску, і ніхто не скардзіцца. Не, ніхто не скардзіцца, такога не было, што калі хто-небудзь так і раіць, што трэба па-руску напісаць, то это чыста з пункту гледжання таго не таму, што я не разумею, ці мне цяжка чытаць. Каб пашырыць, можаце каб пашырыць, маўляў, для пашырэння аўдыторыі. І трэба сказаць, што мы самі таксама і пэўны час, калі толькі стваралі гэты часопіс, то ў нас быў таксама думка пра тое, што трэба было б яго нашу гісторыю, што выдаць па-руску.
скажем так, мы як бы які-нибудь один нумар паглядзець наколькі это самае ці можа будзе ну як бы не то что не новы не зусім это самы свежы нумар, а просто зрабіць такі дайджест з найбольш цікавых матэрыялаў, якія раней выдаваліся, просто выдаць па-руску, паглядзець ці гэта будзе каму-нибудь патрэбна, ці будзе карыстацца попытам. Ну пакуль што эта ідэя не рэалізаваная, таму што мы як бы пакуль што ну, не спрыяюць гэтаму, скажем так, нашай цяперашняе становішча і сітуацыя ў краіне не спрыяе такім розным эксперыментам. Это трэба ўсё ж такі грошы ў гэта укласці, а іх не вельмі хапае. Ну вот наконт дзіцячых часопісаў, то у нас таксама была вось ідэя, што ўжо нават ужо зноў-такі перад этой пандэміяй, калі пакуль яна пачала разгортвацца, ужо нават таксама была ідэя, што спрабаваць выдаваць рускую версію гэтага часопісаў, зноў-такі для якасці гэтага якасць эксперыменту. Уже быў нават часопісы это былі перакладзеныя, уже парэшту зробленыя, гатовыя першыя нумары, але не якраз аказалася так, што калі пачалася вот эта пандэмія зусім гэтым самым, калі зменшыліся ўвогуле тады, хаця ў нас не аб'яўлялі это каранціну агульнага, але тым не менш ўсё таксама паўплывала на актыўнасць, там змяншаліся ўвогуле наклады гэтых выданняў, таму в прынцыпе было прызнана на той момант немэтазгодным. Але нават у нас нават тут, калі паглядзець на тытульны ліст, то тут у нас напісана, што часопіс нашай гісторыі выходзіць на беларускай і рускай мовах. Хаця па-рускаму нічога ніколі не друкавалі, але в прынцыпе такую магчымасць таго, што нейкія матэрыялы часамі ці асобны там нумар выдаць па-руску мы дапускаем. Ну але ўсё ж такі для нас гэта сам, для нас прынцыповае тое, што нават калі нешта дадатковае можа быць па-руску, яно будзе ўсё роўна асноўная мова беларуская, што нават наш галоўны рэдактар, калі там, я памятаю, даваў адно з першых інтэрв'ю пасля яго выхаду, яго там пыталіся наконт мовы, ці будзем вас это самае як з моўным рэжымам, ці будзем там на двух мовах, ці на адной, скажу, пакуль я рэдактар, ён будзе выходзіць па-беларуску. Ну і прынцыпе усе людзі, якія працуюць у гэтым выданні, якія рэдактарамі, то усе такую пазіцыю падтрымліваюць, усе ў прынцыпе адданыя беларускай мове, усе беларускамоўныя ў нас заўсёды былі, таму як бы тут пытання не ўзнікае. Ну і гэта нам як бы не перашкаджае, я думаю, тое, што выходзім мы па-беларуску, не перашкаджае распаўсюджвацца, не звужае, прынамсі, значную аўдыторыю, таму што пра беларускую гісторыю, прынамсі, людзі гатовыя чытаць па-беларуску, і, в прынцыпе, у нас ёсць свая аўдыторыя, якая, прынамсі, некалькі тысяч чалавек, якія гатовыя просто гэта набываць і чытаць на беларускай мове. Ну і пры тым, што гэта не абавязкова самі людзі гэта беларускамоўныя, бо, напрыклад, калі мы пасля выхаду кожнага нумара робім продажы гэтага часопіса ў рэдакцыі, то у нас это прыходзяць людзі, якія там бяруць нават нашу гісторыю, дзіцячыя часопісы, якія прынцыпе не ўмеюць самі гаварыць па-беларуску, як спрабуюць і зразу ж пераходзяць на рускую мову, ці ўвогуле нават не спрабуюць, але прыходзяць і сцягнуцца да гэта ці хочуць, каб дзеці умелі вучылі беларускую мову, ці самі як бы разумеюць, што неабходнасць яе пашырэння. І просто гэты прадукт не аб'ядноўвае не толькі беларускамоўных людзей, таму што беларуская мова, яна і хоць не так актыўна ўжываецца на практыцы, не так актыўна не з'яўляецца так пераважнай пабытовай мовай сёння ў Беларусі, але яна важная як сімвал, важная як нейкі вось такі... Важна як сакрэтны код. Мне падабалася, як брытанскі адзін навуковец адзначыў, што калі ў народа ёсць свая мова, яна такая, гэта як ваш сакрэтны код. З гэтага часу я таксама больш упадабала беларускую мову. Мне падабаецца гэта ідэя. Так, это сакрэтны код, як бы, это самае. Ну і, в прынцыпе, што людзі разумеюць, што нават калі такая моўная сітуацыя у нас цяпер склалася, для беларускай мовы не самая найлепшая, ці ўжо казаць, калі шчыра казаць, што ўвогуле вельмі кепская сітуацыя, то, в прынцыпе, многія людзі проста разумеюць, што эта сітуацыя, яна ненатуральная, што яна павінна мяняцца, і у тым ліку, што шляхам выдання вось такіх вось папулярных прадуктаў на беларускай мове. Таму што такой проста агітацыяй казаць, што матчына мова такая, што так і так, што яе трэба там называецца любіць, шанаваць, усё астатняе галаслоўнае, но не так яно чапляе, калі вось можна пашыраць і
прапагандаваць найлепей, калі гэта ўсё робіцца з справай, калі вот ёсць сучасныя прадукты, не толькі вось, ну, ты, напрыклад, часопісы, якія, в прынцыпе, цалкам сучасныя, прынамсі, мы іх такімі намагаемся рабіць, нейкія там ўжо лічбавыя прадукты, тое, што можа прывабіць моладзь сучасную. Гэта мусіць быць, таму што іначай, калі, напрыклад, ну, каб мова не асацыявалася з нейкім такім вот ужо не з музеем, не была музейным экспанатам, а ішла ў нагу з часам. Вот гэта вельмі важна для таго, каб проста яна не знікала і развівалася нават нягледзячы на неспрыяльныя абставіны. Але нават у спрыяльных абставінах без гэтага мы нікуды не дзенемся, каб проста не каб яна была прывабнай. Так яна ж прывабная. Ну, слухайте, яшчэ вы казалі, у якасці эксперыменту тое, у якасці эксперыменту вось такое думалі зрабіць. Што яшчэ вы зрабілі ў якасці эксперыменту, што прыжылося і аказалася файным? Было такое яшчэ? Ой, ну... QR-коды ваши, якія адзначыла, гэта прыжылося? Добры эксперымент быў? Ну, мы яго калісьці мы першыя нумары, калі вот узяць, скажем, першыя можа там десятак які-небудзь наших нумароў, то яны выходзілі без гэтых QR-кодаў, просто у нас не думалі нават мы зараз патлумачым яшчэ ўсім, што такое QR-код. Ты такі чытаеш гэты часопіс, а потом бах, там, напрыклад, спасылка на якісьці відэафільм ці штосьці такое цікавае, яшчэ што можна было паглядзець на Ютубе, і тут бах, і QR-код, дзе гэта можна адразу патрапіць і паглядзець. Ну, то бок пашырэнне тваіх ведаў ідзе па ўсім розным накірункам. Ну, так, ён шукае QR-код. Ён там есть, паверце. Ну так, вось, напрыклад, вось. Так, вот этот QR-код. Чик-чик. Это вот тут пишется про эту самую. Сымон Рак Михайловский, дзеяч такі быў палітычны, там і культурны, і сярод іншага ён быў аўтарам словаў да вядомай песні «Зорка Венера». Так, і вось адна з ягоных пераводаў добра вядомая большасці беларусаў музыка да песні «Зорка Венера» на словы Максима Богдановича. І слухаем. І тут стаіць QR-код, можна правесці там смартфоном пряму эту телефон яго адкрые зразу ж гэту самую, зразу ў Ютубе гэтую песню, і можна яе праслухаць, хто яе не ведаць і раптам вырашыў ажывіць там у памяці ўспаміны. Ну і мы так много такіх робім, менавіта што гэта у апошнім часам, ну, апошнія гады гэта робім ужо так, ну, можна сказаць, на такой аснове метадычна для таго, што проста, ну, абавязкова павінны быць QR-коды пажадана, і чым больш, тым лепш. Ну, таму што, в прынцыпе, ну, разумеем гэта, што сучасная моладзь тая самая, для іх гэта ўжо не праблема, гэта ясна, што ўжо старэйшае пакаленне, магчыма, гэтым не карыстаецца, але, ну, людзі вот прывыкшыя, которые ўжо з гэтымі смартфонамі, можна сказаць, у руках і праводзяць усё жыццё, што можна правесці, выклікаць по этому QR-коду і нешта паглядзець. Добры был эксперимент. Ну, гэта ўжо не эксперимент, гэта ўжо такая усталяваная практыка. Ну, гэта, вядома, у нас няма даследавання, наколькі часта гэтым карыстаюцца, але, ну... Але ж, ведаеце, яны, можа, і не карыстаюцца, але дакладна скажу, што падзначаюць, вау, цікава. Ну, так што... Ну так, таму гэта сам. Гэта вам не проста глянцавы часопіс, гэта яшчэ такі высокатэхналагічны часопіс, так што раю. Гэта мы наша імкненне ісці ў нагу з часам тут адбіваецца, што. Яны ідуць у нагу з часам. То, калі ласка, вось, я тут буду напрыканцы праграме ўсімі рукамі і нагамі агітаваць вас, каб вы чыталі гэты часопіс, ён сапраўды файны. Час бяжыць, час крыху бяжыць. Цікава. Адваротная сувязь ад дзяцей, ад дарослых атрымліваеце? Якая яна? Ёсць ці толькі пазітыўная, ці штосьці яшчэ ёсць, ну, вось... Ну, такое ўжо... З чым не хочацца звязвацца. Не, ну, такое ўжо не прыгадаю, каб ўжо была нейкая такая лаянка, чтоб там хтосьці там нас ўжо касцярыў, так і гэтак. Хвалят? А хвалят часта, хвалят так, это сам, хвалят і ў сацыяльных сетках, хвалят, там, прысылаюць нам і на мэйл, там, напрыклад, і папяровыя лісты, напрыклад, старэйшае пакаленне прысылае. Часцей хваляць, вядома, ну, але это не значыць, што там ужо прямо ў захлёп усе там хваляць, і ўсё, ніякай крытыкі няма. Ну, робяць прапановы, там, рабіце тое-то, зрабіце тое-то, палепшыце тое-то. Напрыклад, ось
першыя нумары, напрыклад, мы калі там выпускалі першыя, здаецца, 3 нумары, то там мы зрабілі дастаткова дробны шрифт такі, што і да нас таксама, ну, не то што шквал, але такія пастаянна ішлі нараканні, асабліва ад зноў-такі старэйшых людзей, што, маўляў, зрабіце трохі паболей, таму што, ну, цяжка чытаць. Ну, і мы на гэта адгукнуліся і зрабілі сапраўды большы шрифт, які цяпер ужо, ў прынцыпе, усіх задавальняе. Зноў-такі нейкія там рубрыкі просяць, нейкія там тэмы ўзняць, ну, нешта там зноў-такі крытыкуюць, хтосьці там піша, пачытаўшы нейкі матэрыял, піша там заўвагі, што вось, маўляў, вы там неправільна нешта напісалі, нешта не так было, нейкія, бывае факталагічныя, бывае такія, скажем так, суб'ектыўныя заўвагі. Некалі это зноў-такі натхняе на нейкай свае гісторыі расказаць падобныя, калі вось нешта пачытаў, што гэта, груба кажу, скажем так, як хто-то кабана дзе-то білі, скажем так, у некай вёсцы, і піша, то а ў нас там білі не так, вот так самае. І пачалося 100 лістов пра біццё кабана. Ну, не, ну 100 не 100, але лісты прыходзяць, водгукі з'яўляюцца ў сацыяльных сетках, мы найбольш цікавыя з іх і змястоўныя бяром, і у нас ёсць пастаянная рубрика пошта рэдакцыі. Ага. І вось у этой пошце, так, вось пошта рэдакцыі мы туды змяшчаем вось проста вось на пошта і водгукі, вось такія вот на цэлы разварот, і вось тут вось адзіная піша там вось па матэрыялах нашай матэрыялу пра Якуба Коваса, вось піша пра іхныя, ну, пра ковасаўскія мясціны. Вось тут вось цікавасцю пачытаў артыкул Алесі Бевара пра агуркі, і успомніў таксама вось пра тое, як там агуркі з агуркамі было ў іхнай вёсцы. Так, вось хтосьці дзяўчына, вучаніца 8 класа напісала пра свой пасёлак, якім яна жыве, пасёлак Усяш, які знаходзіцца недалёка ад Мінска ў Смалявіцкім раёне. Вось яна пра яго там трошкі напісала, што ім там адметнага. Вось на матэрыялу спадабаўся артыкул пра Франка, вось гэта замежнай гісторыі, вось Кацярына з Мінска напісала. І вось там сам вось чалавек старэйшае пакалення папяровым лістом напісаў вось: «Добрый дзень, рэдакцыя часопіса «Наша гісторыя». Я вельмі рады, што адкрыў ваш часопіс. Я пазнаў шмат чаго цікавага з нашай гісторыі, чаго раней не ведаў. Вельмі яму ўдзячны, так трымаць. Я яго даю многім сваім сябрам пачытаць, і яны мне ўдзячныя». Вось такія кароткія зацімкі. Ну, такіх нашмат больш прыходзіць. Мы не ўсё друкуем, але стараемся друкаваць вот такія. І зноў-такі, калі нехта крытыку дасць такую, скажем, што вось ці нейкія развагі свае, ну, стараемся друкаваць, калі не ў наступным нумары, то праз нейкія там нумары. Таму што гэта, в прынцыпе, ну, мы рады кожнаму такому лісту, таму што яны, ну, паказваюць пра тое, што мы неабыякавыя людзям, што яны хочуць з намі нечым падзяліцца, і думаю, што ім таксама прыемна бачыць і свае водгукі, свае нейкія прапановы, нейкія свае заўвагі, і калі там ёсць патрэба, то мы даём таксама адказы на гэтыя заўвагі. Ну, карацей, такім як звычайным сродку масавай інфармацыі, як у газеце, як у часопісе, звычайна такая паштовая скрынка, якая, ну, фактычна у кожным нумары яна ёсць. Рэдка бывае, каб нумар выходзіць без яе. Бо гэта не толькі наша гісторыя, але і ваша гісторыя таксама. Таму трэба пісаць. І можна яшчэ зразумела, што і пісаць штосьці туды, калі вы хочаце чымсьці падзяліцца, а калі я па-руску напішу. Калі матэрыял цікавы, мы перакладаем. Нічога такого, так? Можна? Не, гэта праблема. Мы разумеем, што не кожны валодае належным чынам беларускай мовы, ці ўвогуле валодае. І таму, калі проста нехта напіша фарматна і цікава тое, што для нас выяўляе цікавасць, і не толькі для нас, але таксама як лічым, што выяўляе цікавасць для нашых чытачоў, то перакласці з рускай мовы зусім не праблема. Нават не толькі з рускай. Галоўнае, каб гэта было цікава і клалася ў фармат. Як гэта можна набыць, дзе падпісацца? Ведаю, што не ўсё так проста, як хацелася бы, але ўсё ж такі нейкія шляхі ёсць. Куды ісці, куды пісаць, дзе прасіць? Ну, на жаль, у нас толькі ў першай палове гэта паўгоддзя працавала эта падпіска праз Белпошту, звыклая, самая такая элементарная, якую там усе ведаюць, што з новага ўжо пачынаючы ад ліпеня мы мусім арганізоўваць падпіску самі. І, ў прынцыпе, мы яе арганізавалі, і ў нас ёсць значная колькасць падпісчыкаў, якія праз нашу ўласную створаную сістэму падпісаліся ці на хтосьці на квартал, хтосьці на месяц, хтосьці на квартал, хтосьці там на паўгоддзя, а хтосьці на год, нават і ёсць такія. Што ёсць такая сістэма крама, наша крама Бай,
на наш сайт, про які можна було підписатися електронно непосредственно праз редакцію, що гроші поступають на наш рахунок, ми отримуємо інформацію про підписчика і після йому досилаємо вже поштою у конвертах цей часопис. Ну, на жаль, на апошнія пару місяців на там по технічних причинах не працює, але у ближайший час ми збираємося запустити на нову, так що будуть обвістки по СМІ, і коли хто-небудь зацікавлений, то я думаю, що будемо мати можливість так ось вельми просто, не доходячи від власного хатнього комп'ютера, підписатися на будь-який час на нашу історію і на дитячі часописи так само. Пакуль гэта не запущено, пакуль што, ну, я пакуль што не магу сказаць, што калі канкрэтна будзе гэта абноўлена эта сістэма, то ёсць магчымасць падпісацца праз банк ці праз пошту, просто заплаціўшы перавёўшы грошы на наш рахунак і прыслаўшы нам квітанцыю. Ну, такая сістэма блізкая да той, якая практыкавалася на Белпошце. Яно, як бы так, больш складана, скажем так, але таксама гэта, ну, ёсць людзі, якія гэта таксама практыкуюць рэгулярна, таксама мы атрымліваем гэтую інфармацыю пра тое, што прысланыя квітанцыі і чэк. Ну і гэта самае, і з адрасам чалавека. Ну, але гэта сам, але ёсць, жыву ў Мінску, а жыву дзесьці там, далёка. Ну, ёсць. Што рабіць? Мой першы крок і далейшы. Так, ёсць это самае, ёсць пункты продажу. У Мінску ёсць некалькі крам, якія прадаюць нашу гісторыю і дзіцячыя часопісы. Яны, вось, напрыклад, у кожным нумары пералічаны на апошняй старонцы. Так. Вот любы нумар набыць, скажем, ну, за гэты год, і там будзе ўсё пералічана. Як таксама вось тут на першай старонцы падрабязная інструкцыя, як падпісацца. Так. Ёсць. Так, а для тых, хто знаходзіцца дзесьці па-за межамі Мінска, тому што каля Мінска ў такім афлайнавым рэжыме можна набыць толькі яшчэ у Віцебску, Бабруйскую Гродні, ёсць там тры крамы, якія гэтым займаюцца. На жаль, больш іншае месца это не ўдалося забяспечыць. То ёсць інтэрнэт-крамы. Ёсць інтэрнэт-кнігарні, самыя две вядомыя кнігарні, кнігі Бай і кніганоша Бай. Вось гэтыя яны з намі цесна супрацоўнічаюць, прадаюць нашу прадукцыю, і яны прымаюць замовы не толькі па Мінску, але і дастаўка пошты любую кропку Беларусі. І нават за яе межы. Вось гэта людзям з правінцыі, проста якія па нейкіх прычынах там не хочуць і не могуць на нас падпісацца, не хочуць чытаць, я правіў бы выкарыстоўваць у гэтай магчымасці інтэрнэт-кнігарню. Вось такая гісторыя. Гэта наша гісторыя, нам сёння яе прынеслі. Прыгожыя часопісы, дзіцячыя, падлеткавыя і для дарослых, глядзіце, не пераблытайце. Можна пачынаць з дуду і дарасці да нашай гісторыі, а можна пачаць з нашай гісторыі, а потым нарадзіць сябе каго-небудзь, хто будзе чытаць дуду. То бок Александр Пашкевіч нам усе пытанні такім чынам вырашыў. Вельмі вам раю гэта, вельмі ад сябе раю, бо гэта сапраўды, іх вельмі прыемна трымаць у руках, яны вельмі цікавыя, яны годныя і подписывайтесь, карацей, читайте. Дякую вялікі. Я спадзяюся, што это самае, што было цікава. Чытайце і пішыце. Дякую вам шчыра ўсім. Хвала Хрысту. Дякую. Госці ў студыі. Тыя, хто ішлі і не прайшлі міма.